Мы будзем гаварыць пра нацыянальную Мы ідэю. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Цыником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Усім прывітанне! В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. А сёння у нас у гасцях, мы будзем так па-вайсковаму дакладна шукаць і прамаўляць нацыянальную ідэю с ваенным экспертам Ягорам Лебядком. Добры дзень, спадар Ягор. Добры дзень. Спадар Ягор, ну, я не ведаю, можа быць, як па-ваеннаму дакладна так вот мы і сапраўды вот возьмем і сходу скажем: нацыянальная ідэя, раз, два, три, там левой і такая-то. Ці ўсё ж таки справа гэта складана? Вайсковыя людзі, яны ўвогуле, на ваш погляд, як эксперта, вот, яны пра нацыянальныя ідэі задумываются, задумваліся, можа быць, калі ўзяць гісторыю? Ну, не больш, не менш, чым кожны грамадзянін Рэспублікі Беларусь. Ну, прынамсі, калі не казаць пра часы там студэнцтва дзесьці. Там мы ўсе гісторыю вывучаем, нешта ведаем, нейкія пытанні у нас паўстаюць. Вось. А калі табе там гадоў 30, то ўжо, мабыць, і не кожнаму да ідэі гэтай нацыянальнай, больш гаворка там пра ўласнае жыццё. Казаць вось так, сказаць, якая наша нацыянальная ідэя, адным там нейкім лозунгам ці сказам, ну, цяжка. Я лічу, што ўвогуле гэта не трэба там змяшчаць усё нейкім там такім асяроддзі тыпу сказ, лозунг, бо кожны такі лозунг, ён больш на эмацыйную сферу ўплывае, чым на рацыянальную, і яго потым можна исказить. Вось тое, што, напрыклад, зараз лукашэнкаўцы робяць: «Жыве Беларусь». Вось гэта такі прыклад, як можна гэты лозунг сказіць на працягу часу. Вось тое ж «свабода, роўнасць, братэрства» можна інтэрпрэтаваць як там, ну, братэрства гэта як кланавасць, напрыклад, там роўнасць гэта ўсе жывёлы роўныя, але ж ёсць жывёлы больш роўныя, так. Вось свабода гэта рабства па Оруэлу. Той, ну, то бок кожны такі лозунг можна неяк, ну, падаць пад свае эмоцыі, пад кантэкст нейкі. Таму ідэя гэта мусіць быць, ну, прынамсі на старонку, так бы мовіць, калі ўжо по аб'ёме казаць. Давайте мы пра аб'ёмы, можа быць, крыху пазней, а зараз такія агульныя пытанні. А ўвогуле, на ваш погляд, у чалавека вайсковага, у чалавека, звязанага з сілавымі структурамі, сярод іх яна павінна быць нейкая нацыянальная ідэя? Яны адпаведна павінны дзейнічаць, служыць у адпаведнасці з нацыянальнай ідэяй ці толькі у адпаведнасці вот з якім там ваенным статутам, ці ўсё? Не, ну, як я вам казаў калісьці тут на перадачы, на мой погляд, вайсковец гэта мусіць быць першым грамадзянінам кожнай краіны. То бок гэта чалавек, які ну, мусіць абараняць яе, а каб абараняць нешта, трэба ведаць, што ты абараняеш, і адчуваць гэта. Вось таму ваенных так і нацыянальная ідэя, яна мусіць быць на першым месцы дзесьці там у жыцці. Бо гэта не толькі там гонар, годнасць, вось, і мы там не здадзімся, памрэм там, напрыклад. Не, гэта разуменне, што твоя краіна мусіць быць, ну, як развівацца, гэта была незалежна, безумоўна. Вось гэта нейкі кансэнсус сярод людзей, усіх беларусаў там без падзелу, і вось гэта трэба абараняць, і абараняць не толькі там з калашом дзесьці ў акопе, а і, ну, і ў грамадскім жыцці. Так, ваенных, ну, ва ўсіх краінах, амаль ва ўсіх, выключаюць з палітычных рухаў, там партыі, і гэта правильно. Але гэта не значыць, што ваенны, ну, мусіць быць нейкі там болцік, які завінціў, ўсё, і вось вся твоя функцыя жыцця. Вось таму так, ваенныя это першыя людзі, якія павінны разумець, мусіць разумець, вось якая у нас ідэя, куды мы імкнемся, што наша краіна, што такое беларус, чалавек, вось каго мы бы абараняць-то будзем. Вось, ну, так, нейкі такое разуменне ёсць на ўзроўню там, вось мяне маці ёсць і сын там ці бацька, гэтак далей. Ну так, нейкая вось такая супольнасць. Але што такое Беларусь, вось краіна Беларусі, і што мы там абараняць? Лукашэнку мы будзем абараняць? Гэта краіна Беларусь, так ён памрэ. Ну і што, і Беларусь памрэ, што ну, за яго абараняць? Не. Вось таму так, гэта ідэя мусіць быць. І калі казаць уже пра выхаванне. вайскоўцаў нашых там, ад сувораўцаў гэтых і далей. Так гэта ўплыў не беларускі, гэта ўплыў расійскі збольшага, на жаль. Ну, вось я і хацеў, вот вы перахапілі, удакладніць тое, калі браць сучасную Беларусь, вот незалежная Беларусь, але усе часы незалежнай Беларусі тых маладых вайскоўцаў, якіх вырошчвае незалежная Беларусь, іх гадуюць у сувораўскай вучэльні. У гэтай сувораўскай вучэльні вісяць партрэты Суворова, Кутузова і гэтак далей, гэтак далей. Што беларускага ёсць? Вот што скажаце наконт таго, каго расцяць? Ну, пачнем з глыбіні. Нельга разглядаць войска абасоблена ад ну, ўсяго грамадства. Праблема нашага грамадства ў тым, на мой погляд, так бы мовіць, што у нас заўсёды, ну, як заўсёды, прынамсі дзесьці за стагоддзя 17, дзесьці так, эліта ўжо не адлюстроўвала народ, так бы мовіць. То бок, калі там з Польшай у нас унія пайшла, пайшло перацягванне, ну як, ну, дзесьці куплялі, дзесьці там создание благоприятных экономических условий хозяйственной деятельности, завлекали там мелкую дробную шляхту, там вышэйшую шляхту на Польшу, там полонизовали яе, там і у каталіцызм пераход, і там і на польскую мову там забарона там у 1669 годзе карыстацца там беларускай мовай. То бок эліта пайшла туды. Потым, як пайшла навала з Расіі, зноў тое ж самае: вось, переходите к нам в дворянство, вам будет счастье, там вось купілі яе. То бок эліта заўсёды была адарваная ад народа. І чаму гэта так вось сталася? Ну так, на першапачаткова, бо была навала з Расіі, там трэба было хаўрус нейкі ствараць з палякамі. Ну так, нейкая военная пагроза, нешта трэба, ну, з кімсьці яднацца, каб захаваць радзіму. І вось на гэтай плыні зрабілася так, што вось, ну, калі ўсё супакоілася больш-менш, вось гэта шляхта, так бы мовіць, ну, можна як хотите называць, яна пайшла ўжо там по такім не ў сэнсе абароны краіны, а ў сэнсе ўласнага жыцця. Вось гэта пашоў такі першы адрыў. Ну, нельга казаць, што гэта там злодзеі яны былі, не злодзеі, усе мы людзі. Вось і часы такія былі. Потым расійская то же самае. Расійская казаць не толькі там, я маю на увазе 19 стагоддзя, але і савок, і зараз Лукашенко, гэта тое ж самае працяг. Вось тымі ж прывілеямі прыцягваюць і рускую мову вывучэння там, што беларуская не трэба, вось мы ж з Расіі там братнюю Русю, вось, і што гэта пасыл для ўсіх іх там, цёплае гэта месцы там Наума гэтага там, міністра МУС можна взять, да каго заўгодна можна взять, они там шмат хто на Расіі. Для іх гэта вось гэта стварэнне прывілеяў, чым іх купляюць, задарма купляюць увогуле, калі казаць. Вось і таму атрымоўваецца так, што народ абасоблена нейкі там жыве сам па сабе, а вось гэтыя эліты, хаця я лічу, для беларуса казаць нейкія эліты у нас апошнія 100 гадоў, ну, цяжка, культурны там мо дзе ёсць, дзе не. Вось і таму произошел такі вось, атрымаўся такі разрыв. І да чаго ён прыводзіць і зараз. Вось, то бок што мы бачым зараз? Не, вернемся до пытання, так, чаму вайсковых выхоўваюць? Разумела, што гэта эліта, адпрацоўваючы на там ці палякаў, ці расейцаў, ці яшчэ каго там будучыні будуць, яны, зразумела, што яны будуць выхоўваць так, як пан кажа там ці господин белый. Вось і таму мы атрымоўваем, што і на народ спрыў, ну, а першасна, безумоўна, на войска, бо войска гэта, ну, сіла, якой можна той же народ задавіць. Вось то, што мы зараз бачым крыху. Таму так, гэта першапачаткова там, мабыць, где-то паланізацыя была, потым русіфікацыя была, вось, але ж беларусізацыя амаль не было у войску, ну, нягледзячы на тыя там часы до 18, до 20 там 3, 4 года дзесьці. Вось і таму мы бачым тое, што, ну, просто вось гэтае войска гэта адпрацоўвае тая эліта, якая у нас зараз ёсць ва ўладзе, так бы мовіць, вось яна адпрацоўвае просто пад Расію. Таму гэта бярэцца сувораўцаў это. А калі прыгадаць Суворова дакладней, ну, цікава таксама можна прыгадаць. Калісьці казаў, што калі нейкія войны маштабна ідуць, то у нас заўсёды, ну, не заўсёды, а 10 стагоддзі 2-3 ідзе і грамадзянская вайна. То бок і пачалося гэта якраз вось ну, мабыць, так, мабыць, з вайны другой кааліцыі. Ну, мала хто ведае, што гэта за вайна ўвогуле была. Але ж все ведаюць пра пераход Суворова праз Альпы. Вось гэта было падчас вайны другой кааліцыі. Сутнасць вайны была якая? Великабрытанія стварыла кааліцыю, Великабрытанія, Расія, там Аўстрыя, яшчэ шэраг там княстваў. Каб супраць Францыі, каб захаваць манархічны строй у Францыі і не пашыраць вось гэты рэспубліканскі строй. Я, дарэчы, цікаўлюся, як гэта савецкая прапаганда вось Суворова так прапагандавала, бо ён жа ж змагаўся за ўсталяванне якраз манархічнага руху, а не за народ там. Ну, такое ёсць. Так вось, тых часоў вось у нас на нашай тэрыторыі, таму што народ вось якраз такі сам па сабе, а эліты самі па сабе, у нас грамадзянская вайна і адбывалася заўсёды. Вось, таму што адны вучылі таму, іншыя, хто на нізу, ну, бачылі, што навошта нам палякі ці навошта нам расейцы, мы ж самі па сабе. І гэта прыводзіла да таго, што канфлікт трымаўся там. Наполеон прыйшоў, адныя: «О, давайте мы павернем там Рэч Паспалітую», а іншыя: «Не, там прыгон ёсць, будзеце за цара бацюшку ваяваць». Вось, і на жаль, мы ў гэтым становішчы зараз. Вось мадэлюем сітуацыю такую. Ну, захоча Расія, напрыклад, пачаць вайну, дадавіць Украіну. Навошта і наўпрост дзейнічаць, можна пра Беларусь. Ну, завязаць там праблему, закінулі нейкі там дыверсійную групу, там вайна, вайна і ўсё, абы пачаць. Пачынаюць з Беларусі. І вот што мы бачым в Беларусі? Войска, ну так, мы ж там, ну, мусім загады нейкія выконваць, там будуць ваяваць за Лукашэнку. Іншыя людзі, якія бачаць, што палітыка Лукашэнкі — гэта палітыка для Расіі, выгадная на Расію. Больш за тое, гэта той чалавек, які прама наўпрост сказаў, што так, ну, былі нейкія там дапіскі на выбарах там, ну, то бок выбары незаконныя. Больш за тое, ён скарыстаў тое войска, каб падавіць тых, хто кажа, што незаконнае. Безумоўна, што гэтыя людзі будуць ваяваць, ну, пакуль не ваяваць, а могуць ваяваць і супраць вось уласнага войска, таму што ён абараняе Лукашэнку. І вось вам грамадзянская вайна. І што сказаць, што войска там, напрыклад, не за Беларусь, не за Беларусь, бо так, ну, у іх разуменні мы выконваем загад як чалавека, якога абраў увесь народ, вось мы мусім выконваць. Тыя, хто будуць ваяваць проціў войска там беларускага і Лукашенко на нашай зямлі, не за народ, не за народ, бо мы за справядлівасць, мы за законнасць на нашай зямлі роднай. Тое самае было і ў другой сусветнай вайны, і там падчас Наполеона. І, на жаль, мы ад гэтага не дайшлі. Чаму не дайшлі? Бо я кажу, што вось эліт вось гэтых вось, яно у нас заўсёды, так бы мовіць, арыентуецца на таго, дзе лягчэй, дзе прасцей сябе, ну, каб азадак у цяпле быў. Вось, а знізу ніз давіцца. І вось калі глядзець там, ну, станаўленне нашай дзяржавы там дзесьці 18 год, там вось узгадаць, ну, не ведаю кого там, Антона Луцкевіча, напрыклад. Вось у іх усіх амаль мейнстрым ідзе: трэба адукацыя, трэба ўласная адукацыя, адукацыя, адукацыя. Ну, тады яны мелі на ўвазе адукацыю, перш за ўсё, гэта школы беларускія там да таго падобнае, але ж зараз мы паўсталі перад тым жа выклікам. Нам трэба зноў такі адукацыя, больш за тое, не хутчэй не адукацыя, а асвета. Таму што мы бачым? Народ, ну так, яго ж заўсёды дзяржалі такога, ну вось, ты нікуды не высоўвайся, у цябе ёсць стойла, у цябе ёсць пракорм, ну, можа, табе яшчэ дадзім там на машыну ці там злётаць у Егіпет якім. Всё, вось гэта тваё шчасце. Больш гэта ўсё не тваё. Гэта нейкага там, ну, не знаю, пана там, не ведаю, ці яшчэ каго. Вось, і таму народ, ну так, ён крыху цёмны, будзем казаць, как ёсць. Ну, не ў сэнсе, што ён там дурні, не, а в смысле того, што ім гэта не навучалі іх вучыцца, так бы мовіць, заўсёды пазнаваць там нешта новае для сябе, тым ліку і палітыкі, больш за тое, хутчэй у палітыкі, бо там дзесьці у натуральных навуках там, ну, тэхніцы, так, у нас усе навучаюцца, ёсць цяга у нашага народа, гэта добра, і кемлівасць ёсць, про гэта можна далей казаць. Але ж вось гэта вось прагі да разумення палітычнага, сацыяльнага нашага, як гэта стварыць, амаль не было, бо гэта душылася. І зараз ёсць запыт, бачна, што ёсць такі запыт у народа: ну, раскажыце нам, што нам рабіць насамрэч. Там, бо ёсць нейкія там, ну, хто прэтэндуе там на нейкія палітычныя плыні ўзначаліць, там так, такія ёсць. Вось, і ёсць канфлікты, гэта то, таксама зразумела, з чаго гэта ўсё ідзе. Але народ сам вось, ну, трэба нам в неяк так, ну, разумець, што рабіць. І, на жаль, пакуль ніхто не адказвае на гэта пытанне. Ну, я перш маю на ўвазе тую ж Ціхановскую там ды іншыя. Усе сканцэнтрыраваныя там альбо на еўрапейскім сектары, або мы тут, як Ленин там завещал, революцию сделаем, там, блин, эти, что там, вокзалы, эти, как его, дворцы, хоть люди не понимают. Телеграф. Что там? Телеграф, Телеграфы, в первую очередь. Телеграфы, да. То есть люди не понимают уже даже сейчас, что это отличие есть, что почта, вокзалы, телеграфы и даже дворец императора сейчас это совсем не то и не физическое, чем это. Ну и ладно, гэта я уже не ў той бок схіліўся. То бок ніхто вось гэтую асвету не праводзіць, а яна трэба нашаму народу, каб захаваць гэтую незалежнасць, каб мы самі разумелі, што бо кожную эліту можна знішчыць, забіць, і ўсё бывае, усе паміраюць. Вось, але ж народ паміраць не мусіць з-за таго, што там, ну, нехта такі вось у нас, як Лукашенко, зараз узнік. Таму вось гэта асветніцкая праца, яна як 100 гадоў таму была вельмі важна, так і зараз. І важна, безумоўна, калі гэта пойдзе ў грамадстве, то тое ж будзе і ў войску, ну і шырэй там, і сілавым блокам. Извините, я вас перебью. Давайте вот, чтобы закрепить. С вашей точки зрения, вот армия в Беларуси, это личная армия Лукашенко? На самом деле не совсем так. Тут это как бы все хотят свести, вот опять же, кстати, можно сказать. Хорошо, если это не личная армия Лукашенко, это наемники? Ну, просто люди, которым платят деньги, и они за деньги, там, за какие-то Еще там раз, материальные блага что-то вы делают. Мыслите как гражданин Лукашенко и навязанная им система. У вас все хочется свести в абсолют, и все, чтобы случалось вот так вот, да? То есть не есть армия у нас, не армия Лукашенко, не армия Беларуси, не наемники, там целый комплекс людей. Вы посмотрите на срез общества Беларуси, вы можете сказать, что белорусы — это наемники, что белорусы — это личная собственность Лукашенко, что белорусы — это, не знаю, Не, там, ну, не, идейные войны. Армия — это корпорация. Армия — это хоть и корпорация, но это всегда срез общества, всегда. Да, там много есть чего утрированного, там где-то блин, ну, сильного, короче, неважно. То есть, но это всегда срез общества, потому что он всегда взаимодействует с обществом. Это не иностранный легион, который сидит в Африке и все там годами. Это те люди, которые вот сегодня служат и дальше вышел. Поэтому там Хорошо, есть то же смотрите, самое смотрите, разнообразие. Давайте так, чтобы понятно было. Вот, допустим, я как Штирлиц иду по коридору главного здания Министерства обороны Республики Беларусь. И мне встречается, вот, как бы, там, допустим, идет один офицер, вот он наемник. Ну, как бы он служит, он за деньги. Ну, как бы у него в голове он за деньги здесь. Потом проходит патриот. Вот в самом деле человек, который за демократию, за Беларусь, за народ. Потом проходит тот, кто, в общем, у него такие просто феодальные, вассальные отношения с Лукашенко. Ну, в сердце. Для него Александр Григорьевич — это вот что-то вроде вот барона средневекового, а он у него ландскнехт. И, в общем, вот так вот все Министерство обороны в Беларуси устроено. То есть, как бы, это не монолит, это множество разных сообществ, друг с другом никак не согласованных. Они друг друга не понимают, они друг другу противоречат. Я правильно вас понимаю? Нет? С одним небольшим уточнением, что все они функционируют на едином базисе вот этой армейской структуры функционирования. То есть в обществе, конечно, больше такой разброд, шатания, там можно себе позволить. А у них Мгм. Строго приказная система, вот жесткая вертикаль. Поэтому вот эти все отклонения там в сторону вот феодализма, как вы говорите, либо наоборот патриотизма там какого-то белорусского и прочего, они немножко нивелируются вот этой жесткой системой. Не то, что приказной тебе сказали, так не говори, не делай, а просто вот за счет вот этой системы функционирования, что у тебя за день, условно говоря, нет времени вообще не подумать, не проявить патриотизм, потому что тебе надо целую кучу задач таких понавыполнять, тем более, что они еще и дурные есть там и прочее, вот. Но, тем не менее, условно говоря, не всегда есть даже время подумать. Но я имею в виду про офицеров. То есть, смотрите, можно предположить, да, вот, допустим, эти люди в черной форме и в масках. Вот это вот совсем личная гвардия Александра Григорьевича. И там просто, да? Милицию я бы, да, отличал от армии однозначно, и особенно ОМОН. А какие-нибудь десантники, вот они уже женщин бить не будут. Ну, почему Да? не будут? Почему? Будут. Вы же видели, то есть Лукашенко ставит, ну, я же говорю, нужно отличать, вот как я говорил, Ну хорошо, тогда ССО давайте, сейчас. чтобы никого не называть. Есть какие-то подразделения, которые будут избивать граждан. Есть какие-то подразделения, которые не будут избивать граждан. Есть подразделения, которые как бы вот сидят на коротком старте. Вот как только демократия начнется, мы будем помогать демократам, условно За говоря. подразделение сложно сказать. Скорее можно говорить за каких-то конкретных лиц, так скажем. И опять же нужно смотреть, какие будут условия. То есть понятно, что просто так никто бить не будет, да, то есть, ну, только какие-нибудь отморозки, специально отобранные для этого, для этих целей, я имею в виду для избиения, в принципе, даже не то, что женщина, в принципе, избиения. Вот, такие есть. Увы, у нас селекция проводилась долго, и таких предостаточно. Вот, то есть здесь очень много ситуаций будет. То же самое, как стрелять, не стрелять в людей. Одно дело, что просто стоит какая-то там группа лиц, и второе дело, когда там на тебя толпа идет, вот, не знаю, там даже с камнем каким-нибудь или прочее, просто какой-то нервный солдат бахнет, и все. А тут дальше как по цепочке может и пойти. То есть очень много тут зависит от конкретных ситуаций. И Ну, смотрите, ну вот так генерально вот вообще в целом, если смотреть, то есть понятно, что если мы очень близко присматриваемся, то все люди разные, у всех разные мотивы, и все друг на друга не похожи. Но в целом, вот вообще, если брать вот за всех людей в форме, вот обобщая сильно, кто они? Белорусы. Вот это. Это белорусы, которые также ждут смены власти, как и все белорусы в Беларуси. Ровно то же самое. И которые хотят просто свои, ну, как сказать, работать в своем привычном режиме, никаких потрясений чтобы не было, и все. То есть они ничем не отличаются абсолютно от белорусов. Я еще раз говорю, не надо их выделять в какую-то секту, касту и прочее. То есть это те Ну, же здрасте. самые. Не, смотрите, я Но. просто, как бы, у меня российский большой бэкграунд. Армия – это секта, а армия – это отдельная И структура, это секта, ну, вокруг которой, это не в секта, общем, больше, выстроено общество. Это в России просто больше так. Это не в России, это во всей армии они одинаковые. Не надо выделять армию какой-то страны, где-то есть перегибы, где-то нет. Это всегда мужской коллектив, всегда есть доминирование, позиционирование альфа-самца, всегда есть давление на слабых, и это все формирует то, что кажется какая-то секта или прочее. Это стандартная психология мужских коллективов. Такое можно найти и не только в армии, условно говоря. Просто там, я же говорю, то есть там очень, ну, очень все конкретно и быстро, скажем так. Вот почему это в армии кажется, что это что-то особенное. Ничего там особенного нет в армии, в российской то же самое. Вы возьмите, что взять военного, что взять какого-нибудь там, не знаю, СТО работника, там, ну, то же самое, погрузить их в одинаковые условия, там, то же самое будет абсолютно. Просто вопрос в разных условиях функционирования. Вот в чем отличие. Поэтому я говорю, что армия наша не Ну, отличается смотрите, принципиально извините, я от вас кого-то. еще раз перебью, извините, Мгм. перебиваю постоянно. Но в отличие российской от армии белорусской, мне кажется, что если на территорию России с территории Китая двинутся, я не знаю, армия какая-нибудь, дивизия, ну, не знаю, наступательная операция начнется со стороны Китая на территорию России. Я думаю, ответ российской армии, он очевиден. Они будут воевать против китайцев. А если в сторону белорусов двинется российская армия, ответ, ну вот, не знаю, по-моему, есть много вариантов, что А произойдет. второй вопрос. А Однозначно, если на Россию двинется белорусская армия? Не вопрос, она как бы, с ней будет то же самое, что с Ну, а то китайцами. почему вы думаете, что то же самое будет на самом деле с российской? Не-не-не, Здесь смотри, я не специалист, просто Я мало и сколько здесь поясняю, почему, вот, ну, возвращаясь опять же к нашей теме идеи национальной, да, то, что в нас сидит, это вот, гэта мой хутор, гэта маё, вось, всех остальных пенделем отсель. Вот, тут правильно, есть влияние вот это российское, Суворовы, там, мы, единые победы, Вторая мировая, там, ну, это же само собой, это головомойка. Но, тем не менее, это никак не устраняет тот факт, что вот это вот кусок земли мой, не знаю, Уручье там, где-то Дрогичин или еще что-то, да, и пофиг, тут русский пришел или какой-то там с Брестской области хлопцы пришли какие-то, без разницы, это мое. И за это я буду воевать. И когда вот военные, какой посыл в отношении Украины, да, ну, я имею в виду вот конфликта в Украине, не идеологически в плане это великая Россия, там нацисты, хохлы или что-то подобное. Нет. Просто россияне отжали у хохлов. Все. Вот как мыслят военные в данном отношении. Не какими-то высокими идеалами, а просто челы, вот, украинцы, позволили вот как гопникам отдать свое имущество. Вот и все. А белорусы не отдадут? Конечно, нет. Ну, Конечно, а если нет. Лукашенко как-нибудь там начнет рассказывать про Да то, что как у он нас будет тут рассказывать? мирное слияние? Как он будет рассказывать? Он сам себя загнал в эту ловушку, что он основной борец с Россией. Но он, понятно, не по телевизору говорит, это все по вертикали власти было еще до выборов и прочее. То есть он просто покажет себя, ну, с той позиции, которым я его считаю давно, но не буду озвучивать. Вот и все. То есть здесь понимание простое, что это не Россия, какие-то наши братья пришли, счастье наше, да, а это просто пришли отжать нашу собственность. Ну, то же самое, как тебе пришли в квартиру, там, выселяйся отсюда, ну, или не выселяйся, будешь жить, но под моим, ну, этим присмотром, условно говоря. Кому это нафиг надо? Поэтому говорю, а украинцы просто потеряли этот Крым и Донбасс частично вот именно из-за своего этого безволия. То, что с 15 года у нас более-менее все-таки доращивалось. То есть, ну, я имею в виду уже там по тактическим, ладно, не буду говорить, а принципиально, что если нападают, нельзя ждать там, блин, это, пока там растуманится, кто там, отдавать приказ. На тебя нападают, давай ответ, все, уничтожай эту группу к чертям собачьим. Давайте самое главное тогда. У белорусской армии воля к защите территории Республики Беларуси есть. Конечно, есть. Как и у белорусов. Понятно, есть те, которым там вот: «Ай, зачем нам, мы мирные, там, давайте», ну, придут кто-то, ну и что с ним. Таких же он хватает и среди молодежи и прочее. Поэтому в армии, конечно, она есть. Но я говорю, это не идейность, як некая наша там незалежная Беларусь и там и до того подобное, это наша спрадвечная гісторыя там і гэтак далее. Не. Гэта вось такі побытавы наш, беларуская вось гэта ідэя, калі казаць, частка яе, гэта наш побыт вось такі. Я тут жыву, працую, і все ідзіце адсюль. І неважна, я ж кажу, ці там, калі ў Гомеле там нейкія там з Гродно прыедуць, ці там Віцебск, з Брэста там начнуць нешта там нейкія свае парадкі наводзіць, гэта таксама у нас успрымаецца як нешта не тое. Вось, і кожны сваю цягне там групу на вышэй, там магілёўскіх ты ж згадаў. Спадар Ягор, я ўсё ж таки так вот удакладню. Зразумела, мы зразумелі вас, калі умоўны Гіркін наскочыць на умоўны Віцебск, то беларуская армія не будзе чакаць і там нешта рассусоліваць, аддасць этому Гіркіну Ну, ногой, так, ногой пад сраку, каб ляцеў да Урала. Але калі будзе прынята рашэнне, мы тут подписали ўсе дарожныя мапы, у нас вот тут вот інтэграцыя, паглыблення да такой ступені, что, ну, мы тут вот как бы спачатку два сцягера побач павесім, а потым і вот пакінем толькі Ну, трыкалор. гэта ж ужо, разумееце, гэта справа ўжо не войска, гэта справа народу, цалкам народу. Ну, як ты прымаеш ці не нейкі там сцяг нейкай дзяржавы, там будзе Ну, ўсё добра, і болтаться. какарду зараз у цябе заменім вот. Ну, гэта ж разумееце, што першае, на чым нас бралі, не на войску, на эканоміцы. Вось гэта тое, пра што я казаў, гэта скупка гэтых эліт і ну, будзем так іх называць, эліты тых, хто пры ўладзе. Гэта не толькі там Лукашенко, гэта дырэктары там нейкіх прадпрыемстваў. Вось, а ў іх жа ёсць падначальныя там, ну, нейкія, якія глядзяць: «А, ну так, мы працуем на Россию, ну, Россия ж добра, а мой расійскі рубель добра». Вось то першае, што робяць, гэта ж менавіта скупка вось гэтых. І, ну, першапачаткова гэта выглядае як хозяйственная деятельность. Вось, але ж под гэтай хозяйственной деятельностью ідзе ідэалагічны наплыў потым, і все. А ўжо войска, так, гэта астатні там, ну, калі народ ужо там закупіўся, ну, то і войска не трэба нават купляць там і какарды нейкія вешаць, бо яны як адлюстраванне народа, яны самі апынуцца безрадзімы. Таму тут ужо пытанне народа, як народ паўстане, як будзе палітычна там актыўным і гэтак далей. Не толькі ў войску. А Войска смотрите, не абараняе ад ідэалогіі. У нас, на жаль, няма войскаў інфармацыйна-псіхалагічных аперацый, на жаль. Ну, ёсць там крыху, але ж гэта цырк, недастаткова. А я вот тут для себя углубился в историю Литвы, ну так, для интереса. И там очень был интересный сюжет про то, как в Литве после Первой мировой войны в 20, ошибаюсь, может быть, четвертом или 25-м году установилась такая мягкая литовская, ну, полудиктатура, вот что-то такое. Литовские военные долго слушали, что происходит в парламенте Литвы. Там было много левых и много марксистов. Эти люди говорили о том, что армию нужно отменить. В общем, они пришли к Сметоне и сказали: «Слушай, нам нужна наша страна, нам нужна наша независимая страна, а вот этот бардак с парламентом, то, что происходит, нам не нравится. Давай ты будешь нашим диктатором». Сметона согласился при условии, что если они устроят переворот, не убив никого. Они так и сделали, не было ни одной жертвы, и Сметона, в общем, в итоге правил Литвой до 1939 года. Вот что в этом сюжете мне нравится, это то, что у людей, у офицеров, у военных, у людей в форме есть видение страны, есть понимание страны, есть ощущение, что эта страна наша. И что если в этой стране как-то и дела идут не так, то можно вот и оружием брякнуть. Они никого не убили, но все очень гладко сделали. Но тем не менее, вот у белорусских военных вот это есть ощущение собственности на эту страну. То есть я понимаю ситуацию, когда российская армия атакует Витебск, но это, да, это слишком грубый инструмент. Но вот, возможно же, много других вариантов. Вот белорусские военные, они вот на что-то более тонкое могут реагировать или нет? Или вот как бы они понимают, что как бы, насколько вот просто вы когда описали, это как бы такая очень вот эту ситуацию войны Украины с Беларусью, о, господи, Украины с Россией, Беларуси с Россией. Вот мужики, это как в деревне, да, там через забор кто-то лезет, дал им эту самую жердью по голове. Вот. А вот ощущение, что, в общем-то, если ты в погонах, то на тебе еще ответственность за порядок в стране, за то, как законы работают, за то, как, там, не знаю, университеты работают. Вот ответственность за это у белорусских военных есть, нет? Ну, скажем так, Или нет? почти все приходят с этим пониманием. То есть все, кто у нас идут в армию, с большего это все-таки идейно. Но я имею в виду офицерский состав, там по солдатскому немножко другое. Ну, правда, со временем, конечно, теряют. То есть все идут за идею. Кто-то там силовики, да, защищать закон. Кто-то там родину защищает от внешнего врага, да. Но потом, когда попадают в эту рутину, как и все студенты в Беларуси, попадая вот из этого идеального мира студенчества, где ты там думаешь себя развивать, применять, там новые, попадают в эту нашу суровую реальность, вот. И то же самое в армии получается, где вот, как я говорил, что этот набор всякой приказной системы и функционирование там по графику и по плану. Когда тебе на вот это осмысление неких высоких материй может просто не хватать времени, да, а потом уже, к сожалению, и знаний, в общем-то, не хватает. Вот, особенно если там смотришь только там какие-то провластные каналы и все. Вот. И поэтому сказать, что, ну, в принципе, сказать, как они понимают свою страну и защиту страны, я же говорю, можно ровно точно так же, как и по всей Беларуси. С одним лишь вот отклонением, что в армию это доходит, ну, с некоторым временным интервалом, там, год, может, два, где-то так вот. Может, полгода, где-то как раньше. То есть быстро бытовое доходит быстрее, а такое социально-политическое позже. Но они то же самое, как бы, само собой, что они также ждут, условно говоря, чего-то улучшения в стране. Причем, ну, на них, если смотреть, то это больше как бы за счет внутреннего изменения, внутреннего функционирования, то есть кадрового роста, там, карьерного, точнее, и так далее, да. Но в том числе и по стране, чтобы действительно не видеть вот этого, ну, трэша какого-то, что мы действительно становимся изгоем. Конечно, для какой-то части это важно, допустим, для генералов, само собой, это плюс, ты там, да, вроде как самый значимый, мы что чуть ли не сейчас пойдем с НАТО воевать всем. Но для нормальных обывателей, ну, зачем это надо? Ну, то есть ровно то же самое, как в народе, только, да, единственное, что там, конечно, селекция вот этих силовиков, но прежде всего это МВД касается, ну, я имею в виду ОМОН там и прочее, да, там такая, что люди, ну, не будем говорить, какие люди, короче. Ну, а в целом, так, в целом, я говорю, та же ситуация ровно, что и по Беларуси, в общем-то. И вот эти вот сказки там, что смотрят на российскую там пенсию военную и прочее, они то же самое, что и в это, как его, и в народе. Ну, дайте вы там работнику на заводе, скажите, что вот сейчас будет пенсия не такая-то, а надо там повесить флажок и такая-то перед Россией. Ровно то же самое будет. Поэтому говорю, армия любой страны — это срез общества. Да, там есть своя специфика, но это срез общества. Вот и все. Слушайте, а можете назвать какой-нибудь фильм или книгу, или там хоть мультфильм, который вот белорусские военные, ну, с вашей точки зрения, вот по вашему опыту, чаще всего смотрят и считают, что это вот как бы вот самое оно, вот самое правильное кино про нас? Ну, это классика «Офицеры». «Офицеры», то, вот это как бы, ну, это вся школа советская, так скажем, воспитание. Один из идейных фильмов — это «Офицеры», да, советский. Вот. А дальше все вот эти военные фильмы, ну, того времени, там, «В бой идут одни старики», там, они сражались за родину, то есть это то, на чем, ну, даже я вот, когда по детству был, у меня был любимый праздник 9 мая, мне эти фильмы нравились, в общем-то, идейно, ничего не скажешь. То есть вот этот базис, тот, на чем мы воспитывали. Белорусского-то базиса, увы, нету. Ну, И это до сих почти пор. не было, да. И там взять «Альпийская баллада» там по Быкову, еще нечто, ну, не смотрят ее, потому что там не про офицеров, там про человека. А они вроде как, ну, представьте, 18 лет вы там будете про высокие материи смотреть. Нет, то, что доступно. Вот война, вот противник убил, выдержал, там, мужественно, все такое. Вось, То есть «Партызан» фільм за ўсе гады свайго існавання не зняў ніводнага фільма вот для гэтай аўдыторыі? Ну, получается, с большего, да. То есть А «Проверка на дорогах» у Германа? «Проверка на дорогах». Ну, вряд ли они это смотрят, так скажем. То есть, может, смотрели, что фильмов за всю жизнь много, но это не мейнстрим, как бы, ну, как сказать, это Мгм. Не основа для идейного воспитания. Так-то про военных много А фильмов. какой-нибудь западный фильм, вот, ну, голливудский, там, не знаю, Netflix? Ну, голливудский, Не можете вспомнить? Да смотрят они все военные фильмы, да? Те, кто военные, они Не, ну, смотрят не, все ну, вот военные. так, чтобы, знаете, А вот смотрел, идейно и прям слеза, вот, чтобы вот Не, родное. ну какая слеза военного? Военные смотрят фильмы для как-то Скупая. Воодушевления и понимания дальнейших действий. Вот хороший фильм есть в этом плане Невзорова «Чистилище». Вот, это фильм про войну для военных нормально, да? Как бы зайдет там, ну, не знаю, ну, короче, фильмы не смотрят все и читают там то же самое, такие и детективы, и военные все, потому что Ну, я понял, это что некий не опыт. все, а самое важное — это старые советские, Нет, советская старые классика советские, и российские. Они не потому важны, не потому, что они здесь в доминировании всегда были. И на каких-то там просмотрах, культ-просмотрах, там, не знаю, с советского времени сейчас, все равно это будут фильмы именно эти. И по ТВ, если белорусское включат, там, условно говоря, там, Ну, какое на выходных. телевидение? Ну, сейчас же Ну, мы так все можем ну, сами какой, вот самостоятельно подождите, выбирать. вот Они до сих пор выбирают что вы офицерские. самостоятельно будете выбирать, если вы приходите на развод, точнее, к подъему, допустим, ответственным в 6 утра, и в 10 вечера у вас отбой? Вот расскажите мне, и все, весь этот день это не сидишь в носу, ковыряешься. Это всегда с личным составом, подготовка. Если на полигоне там вообще, и где вы что будете смотреть? Слушайте, я в армии служил, Но. Быт офицера себе представляю. Вот именно, что вы не в общем, представляете. Это большое количество свободного времени, Вот безделия и издевательства над рядовым это вторая составом. Часть, это которая немножко неправильно. Это просто обыватели, то, что я говорю, селекция. Я говорю про нормального офицера, который всегда занят, всегда знает, что делать. У него личный состав всегда занят, и свободного времени ни у него нету, ни прочего. Когда ребята вон пехотные, те же 120-е, сидят полгода на полигоне, в прямом смысле в палатках живут, да, скажем так. Нужно отличать. Так есть интернет, можно Netflix сидеть, смотреть. Там. Конечно, да. Я не верю, что они не смотрят. Ну, Смотрят, само собой, все возвращаются домой, но на работе это мало у кого. Понятно, когда дежурство там какое-то может кто-то посмотреть и Вот я и прочее. спрашиваю, что именно смотрят? Кроме офицеров, кроме они сражались за родину. Не, я ж не Кроме говорю, что они 60. Сидят, это смотрят на дежурстве. Я говорю, что это то, что, так скажем, Ну, ну, вот доступно. я и хочу что-то, чтобы услышать какое-нибудь название, чтобы как-то с картину Да не составить. скажу я, что вы представьте, 47 тысяч военнослужащих, я что вам скажу, это будет доминирование всего фильма? Нет. Я Ну, могу. Трансформеров глядзяць, Вот, цепіце да, з фільмамі. Спадар Егор, мы падчас таких вось размоў, пошукаў вельмі часта звяртаемся вот да важнасці ведання гісторыі Беларусі. У дадзеным выпадку, калі казаць пра людзей сілавога блоку, вот наколькі ўсё ж такі губляе беларускае войска, да прыкладу, тое ж самае, з-за таго, что, ну, можа, яны і ведаюць, але не сярод герояў, не пантэон для іх, скажем, нейкія героі, князі там Вялікага Княства Літоўскага, Полацкага ваяводства ці там якіх-нибудь героі бітвы пад Воршай там ці яшчэ что-нибудь там вот такого. Моцна губляюць ці ну не ведаюць і не ведаюць, тут трэба думаць пра сучаснасць? Губляюць, як і народ наш па гісторыі. Гэта вось так, все імкнуцца да нейкіх там герояў, ці тыя, але ж гэта не гісторыя, зразумейце. У вас Лукашенко таксама можа хто будзе лічыць гісторыю там праз 100 гадоў. Трэба разумець працэсы, палітычна гістарычныя працэсы, і гэтага навучання няма не тое што ў войску, яго няма і сярод народу, бо калі б яно было, каб навучалі там, не хтосьці зрабіў штосьці ў тым годзе і запомні гэта ўсё як «Ойча наш» там, не. Калі разумець, які працэс прывёў да таго, таго, таго і чаму атрымалася гэта, вось каб гэтаму навучалі насамрэч, то не было б і тое, што сёння, бо сёння у нас тое, што было амаль 100 гадоў таму, калі была так, ну, тады была аднолькава, што адрознілася дакладней, гэта тое, што была вайна. Ось, а зараз сама вайну, ну, можна сказаць, інфармацыйна, напрыклад, ідзе. І зноў такі ёсць Расійская імперыя, якая намагаецца там захапіць нас ці прынамсі захаваць на першапачаткова там пад уплывам сваім. Ёсць Захад нейкі, які з дэмакратычнымі каштоўнасцямі ідзе, і ёсць Беларусь, ось, якая, ну, мусіць паўстаць зноў. 100 гадоў прайшло, і ведаеце, ніякага значэння не мае, хто там быў нейкім там, ну, старшынёй рады там БНР ці БССР ці іншае. Калі не разумееш, як працэс пастаў, як мы дайшлі, як сфармавалася гэта таталітарная сістэма, станаўлення яе 20-30 гады, да чаго прыйшлі, то і вось як зараз адчыняюць вочы, як гэта рэпрэсіі, вось, а чаму? А вы пачытайце, там же ўсё зразумела, як усё паўстае. І калі вось гэтаму не навучаць, не героі, не героям трэба навучаць, бо героя кожнага можна знішчыць, бо гэта чалавек, у чалавека ёсць і добрае, і негатыўнае. Вось, трэба навучаць вось гэтым працэсам, разуменню. Вось таму я кажу, зараз гэты запыт ёсць у народа, але ж няма водгука. Бо, ну, тут справа зразумелая, бо знішчаецца ўся інтэлігенцыя. Ну, таксама прадстаўніком Расійскай Федэрацыі у нас гэта Лукашенко, так, які там саюз гэты стварыў з дзяржавай. Іншае. Вось знішчана інтэлігенцыя культурная, палітычная, безумоўна, гэта першаснае, што ёсць. І так, ёсць нейкія спробы там людзей там дзесьці там, ну, нешта давесці сваё разуменне там і людзей, ну, але ж гэта недастаткова. Вось, і гэта, на маю думку, мусіць быць цэнтральна плыня зараз усёй актыўнасці, гэта асвета народу нашага. Вось, і не ў сэнсе, што вось калі ты супраць Лукашэнка, то табе на, навучайся, калі ты я бацька, не, усяго народу. Бо калі казаць ужо пра тых, ну, як там ябацькі ці «Моя хата с краю», гэта таксама нашы людзі. І іншых людзей у нас няма. І калі кажуць там пра новую Беларусь, гэта вельмі нейкі негатыўны тэрмін, бо Беларусь была, ёсць і будзе адзіная ў сваём непарыўным развіцці. Няма ніякай там новай, старай там, бо гэта на камунізм нагадвае: «Отречёмся от старого мира». Ага, конечно. Гэта таксама нашы людзі, з якімі трэба працаваць. І вось тыя людзі, якія «Моя хата с краю», вось пастаў яго працаваць там не на нейкі там упаднічскім калхозе ці дзе, а пастаў на, ну, працаваць, амаль тыя ж функцыі выконваць, толькі на прадпрыемстве, ну, тавары якога набываюць, гэта будзе выдатны чалавек, гэта будзе спецыяліст, будзе атрымоўваць зарплату, гэта будзе іншы чалавек. Вось, то бок трэба умовы ствараць для тых людзей, вось, якіх мы зараз там, мабыць, завем ябацькамі там ці «Хата с краю», негатыўна іх, маўляў, з-за іх вось рэвалюцыі не адбываецца. Не, рэвалюцыя не забываецца, бо няма умоў, перадумоў такіх, бы мовіць. І калі ўжо казаць пра час цяперашні, рэвалюцыя у нас мусіць быць не Лукашэнку скінуць, это частка праблемы. Рэвалюцыя мусіць быць вось менавіта у гэтым усведамленне сябе як нацыі і фармаванне вось гэтай народнай эліты. Ну, эліты, зноў кажу, не люблю гэта слово, ну, так бы мовіць, культурную, палітычную, якая будзе народная, беларуская. Бо чаму? Калі вось я кажу, што пагроза якая: калі будзе некая эліта там, вось хоп, прыйшлі нейкія іншыя там, а хто іх ведае, ось іх купе ЮС, напрыклад, ім праз гадоў 50 мы будзем змагацца там за незалежнасць супраць там, ну, не ведаю, Польшы ці там Аўстра-Германіі якой-небудзь. Ось мусіць быць беларуская народная эліта і нарадаўладдзе. Неважна, якая гэта будзе форма кіравання дзяржавай. Нарадаўладдзе, перш за ўсё, ну, на маю думку, што гэта значыць? Гэта што ўсе палітычныя працэсы празрыстыя для народа, народ, ну, кожны чалавек мае ўплыў на гэтыя працэсы там, ну, праз нейкае там выбарчае права там, напрыклад, ці неяк яшчэ. І вось, і каб гэты кантроль быў і адказнасць гэтай эліты. Калі гэта вся празрыста будзе і адказна, то, безумоўна, гэта будзе ўжо беларуская нацыянальная і эліта, і народ. І там нельга будзе казаць, размаўляць там, ці мы там з ЕС, ці мы з гэтым, будзе гэта народ, і мы будзем скарыстоўваць гэтых там суседзей, іншыя краіны, ну, для сябе і для сукупнай такой выгады, так бы мовіць. Извините, я вас перебью. Правильно я вас понял, что главная проблема и белорусской армии, и белорусского общества, и белорусского государства заключается в том, что не хватает просвещения? Так, ужо 100 А гадоў вот, як. И вот как бы вы видели, что нужно сделать для того, чтобы Беларусь просветилась, вот чтобы освета в Беларусь пришла? Ну, сейчас, сейчас как это как выглядит минимум технически? Технологические платформы создания, можно быстро вплоть дойти до каждого человека. Да, те же телеграм-каналы, но я имею в виду, что это должны быть привлекательны прежде всего. То есть это не кондовый семинар там Васи Пупкина, пусть он там самый красивый, самый умный будет. То есть это должна быть работа, направлена на привлечение прежде всего к постижению новых знаний. Да, это сложная задача. Я вам не скажу ее вот прямо сейчас сходу. Это нужно отдельно решать задачу. Вот. Вторая, это, конечно, соответственно, просвещение. Просвещение имеется в виду в широком плане. Не в смысле показать, что вот у нас тут, допустим, авторитаризм — это плохо, а вот там в соседней Польше у них там инвестиции были, то нет. Разъяснять это на понятном языке, раз. Во-вторых, показывать вот эти плюсы. У нас проблема вообще всегда при анализе, всегда анализируют минусы и никогда плюсы. А плюсы анализировать надо всегда, потому что иногда тебе может просто повезти, и ты будешь повторять то же самое, думая, что вот оно повезет, а оно почему-то не работает. То есть должен быть полный глубинный анализ. И доводить это все, ну, системно и постоянно, пусть даже с повторениями. То есть это комплексная работа, это не один день и не один семинар абсолютно. Я правильно вас понял, это не в том, когда вы говорите о просвещении, это не значит, что, допустим, БГУ Не, заключит не. какой-нибудь контракт. Я не, контракт не с про Оксфордом. Образование, нет, как раз я не про образование. Ну, это тоже нужно, конечно, реформировать, само собой, это, да, это тоже стратегическая задача для всего нашего народа в дальнейшем. Вот. Но образование в широком смысле, и самообразование, то есть не обязательно это может быть чисто политическое, где-то бытовое, социальное, где-то, допустим, заводы какие-то показывать, как вот Жлобинский БМЗ работает, как работает там БМЗ, не знаю, ой, металлозавод какой-нибудь там, ну, не знаю, в Германии, например, да, показывать сравнение. То есть, извините, я вас, кажется, понял. Вы за то, чтобы белорусские телеканалы перестали, выражаясь по-белорусски, дурить людям голову и начали им открывать глаза на Ну, мир. На каналы То есть я при Лукашенко не надеюсь. Я Ну, ж не, поэтому мы говорю, сейчас что говорим про идеальную Беларусь. А, Вот идеальную, конечно. То есть это должна быть широкая программа. И это касается не только телевидения программы, это касается кино, это касается блогеров всяких, да, то есть включая бьюти-блогеров, фуд-блогеров. То есть это комплексное мероприятие, которое должно быть пронизано всюду. И, само собой, это не массированная пропаганда, конечно, должна быть. Это единственное, она разнесена по источникам, может быть, всецело, как я говорю, где-то блогер, где-то ТВ-канал, где-то книжка вышла. Вот. Но чтобы это все было в едином русле формирования политического сознания граждан наших. Политического, социального, То есть, культурного. Просвещение — это про вот экосреду информационную в Беларуси, чтобы она Нет. помогала человеку принимать рациональные решения. Среда — это всего лишь фактор, который щас очень благоприятный в сравнении, например, со столетием, когда там одна газета, условно говоря, и все. Щас технологические платформы позволяют это достигнуть моментом каждого. Другое дело, что вы поймите, что человек не будет просто так то, что ему неинтересно читать. Поэтому, говорю, основная задача — это увлечение. Увлечение сейчас можно молодежи, да, вот эти блогеры там всякие, не политические, нет. А увлечение чем? Вот именно привлечение к интересу, к политике, к жизни в стране. То есть к осознанию важности своего действия не только для себя, а и вовне. И как внешнее, вот так скажем, ну, в рамках Беларуси, я имею в виду внешнее, действует на тебя. Выработка вот этого консолидированного понимания, как нам всем двигаться, каждому. Вот, условно говоря, я двигаюсь сам, как хорошо мне будет, но так, чтобы это было и всем хорошо. То есть, и вот То есть этого в итоге должен появиться такой сознательный гражданин. Да. Беларуси. Казалось бы, просто, да, что нужно стране? Сознательный гражданин. Но, То к есть сожалению, задача очень сложная. Медиа в Беларуси, вот все, которые есть, все, что можно привлечь, у них задача одна, чтобы вот вместо абыяковых, моя хата с краю, народца. аборигенов, появились там тутейших, Как замест появился тутейших повстал белорус. Белорус громадянин. Да, все, понял. Тым не менш, падводзячы вынік нашай праграмы, нацыянальная ідэя ад ваеннага эксперта Ягора Лебядка. Гражданское просвещение. Не падказвай. Не, калі ўжо казаць пра ідэю, як заўсёды ідэя народа, гэта кім мы былі, хто мы ёсць і куды нам рухацца і як. Ну, мабыць, усведамляючы весь той боль нашага народа, гістарычны шлях станаўлення яго, культуру, побыт, нягледзячы на ніякія там перашкоды і цяжкасці, працаваць. Працаваць дзеля уласнага развіцця, спалучанага, з развіццём і ўмацаваннем незалежнасці Беларусі, з фармаваннем міжнароднай камунікацыі, у чым мы вельмі добрыя, і, так бы мовіць, фарміраваннем нейкай адметнасці, станоўчай адметнасці беларуса сярод прадстаўнікоў іншых народаў. Эволюционируй, гад. Так. У беларуса. Эволюцию. Эволюцию Да, у беларуса. эволюционируй, да, и превращайся из аборигена в белоруса. С тутейшего. У беларуса. Да, у да. беларуса, так. Ну, туземца. У адказ Из туземца в беларуса. У адказ да грамадзяніна беларуса. Дзякуй вялікі. Сур'ёзную вельмі задачу нарэзалі вы нам, спадар военны эксперт. Як ёсць. З усёй адказнасцю дзячу вам гэтай вось нашым кубачкам ад праграмы «Ідэя Ікс», Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль Бай». Дзякуй вялікі. Будзем імкнуцца таксама жыць і удасканальвацца ў адпаведнасці з прапанаванай спадаром Егорам нацыянальнай ідэяй. Дзякуй вялікі. Ягор Лебядок, Зміцер Лукашук, Максім Гаруноў. Дзякуй.